Вітаю ўсіх, шановне спадарства! Сёння я вас запрашаю да фантастычнага гораду Сеговия, который знаходзіцца ў рэгіёне Іспаніі Кастыя і Леон. Наше падарожжа мы пачынаем у таверна Доль Тровадор. Калі захочаце, можаце падсілкавацца, таму што шпацыр перад намі доўгі, або паспрабаваць свае ўдачы на гэтай фантастычнай трага перрас. І мы пачынаем. Карацей кажучы, фотачак сёння будзе... Цяпер мы ідзем праз вуліцу, которая называецца Акведукто. Вось якраз такі канструкцыі і называюцца акведуктамі. Яшчэ вельмі старажытныя пабудовы з часоў рымлян. Лавіць сабе, як гэта захавалася да сённяшніх дзён. ¡Qué bonito! Pero solo es... ¡Qué patitos! Precioso. Oh, madre mía, en toda interpretación como... Hasta el Monumento de Independencia. Y Hulk. ¿Qué pasa? Yeah. Бачыце, тут ёсць такія тэлефончыкі, дзе можна заплаціць толькі 1 еўра і паслухаеш гісторыю катэдры. Así con un corazón. Yeah, you look pretty. Perfect. Пакуль што направляемся ў Альказар. У Сеговіі ўжо даволі горача, асабліва на сонцы, а па-за тым усё шыкоўна. Nice to meet you. Niczego, że to się nie
Chicos, intentad leer algo así. Hemos probado, lo hemos hecho. Más o menos aquí se trata de las armas presentadas en estas salas, es decir, de todos estos caballeros. Ось якраз мог би сам сидіти на такім троні. Скажу вам так, вельмі добра, што амаль што ў кожнай зале ёсць вось такія крутыя сядушкі. Можна взять і присесці. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. No te. Para que bajaran juntos, porque ella sí tiene una comunicación conmigo. No, no, voy a dejar. Ну што тут яшчэ скажаш? Перш за ўсё я ўдзячны сваім сябрам, з которымі мы разам паехалі да гэтага цудоўнага гораду Сеговия, который чаруе амаль што на кожным сваім завулку, на кожнай сваёй плошчы і, канешне ж, сваім алькафарам. Ну а па-другое, мае каханыя, я вельмі ўдзячны вам за тое, што вы таксама адбылі гэтае падарожжа разам са мною. Вялікая просьба, дзяліцеся гэтым відэа, дзяліцеся гэтым вайбам, каб больш людзей разам удзельнічала ў гэтых падарожжах. Таму з вас падпіска, лайк і каментар. І памятайце, мае каханыя, што культура ніколі не дзеліць, культура заўсёды яднае. Тым часам мы з вамі развітваемся і да сустрэчы ў наступных адцінках.